вядомы абыход, гэта хэллоуін, калі вот, ну, трэба хадзіць ад дома да дома, а ўжо ўласная традыцыя калядная, яна як бы ўжо для дзяцей не такая блізкая, апроч штосьці, што яны бачаць у амерыканскіх фільмах, напрыклад. Вось. Наконт калядавання ў гарадскіх, якім таксама будзе прысвечана значная частка прэзентацыі сёння, ну, магу падзяліцца таксама ўласным вопытам. Сталася так, што я пачала спяваць у 2008, здаецца, годзе, нейкія знаёмствы ў фальклорным асяродку. Ну, звычайна як бы калядуюць гурты сяброў. Ну і прайшло даволі такі шмат гадоў, пакуль вот я вот усё ж такі вот настолькі з кімсьці раззнаёмілася, каб мне запрасілі пакалядаваць. Я не памятаю, якім гэта было годзе, але ну дакладна як бы ну не адразу. Не першы год так я спявала. І от калі зрэшты я так усё ж такі от сабралася з калядным гуртом. Так бы мовіць, адзін з моих першых разоў прывітання. Я была цыганкай. Вось я амаль што не ўжываю дэкаратыўнай касметыкі, але я себе накупіла нейкіх сініх бліскучых ценяў. І мне, по-моему, дасюль жывыя, нават са мной пераехалі ў Польшу, потому што яны незабівальныя. Вось, ну такая ўсё была такая прыгожая цыганка. Вось, і быў у мяне медведь, які хваліўся тым, да каго мы прыходзілі, картай паляка. Казаў, што вучыцца ў Кракаўскім універсітэце. А сябры Руха за свабоду яго раскусілі і сказалі, што ў Польшы няма Кракаўскага універсітэта, ёсць універсітэт Ягеллонскі. Бог і медведь вучыцца ў Смаргонскай акадэміі. Не дурыце нам тут галавы. Вось. Такія справы. Вось, кім яшчэ была козой. Причем, да, аднойчы была козой, якой не хацелася падаць. Калі мы выступалі ў галерэю у Кароткае. Вось, я там патанчыла, гляжу, на першым шэразе одно вольнае месца. Я думаю, чего я тут буду валяться? И сядет человеческая коза, посижу на стульчику. Вось, ну все нормально, посидела. Подарили, устала. Ось. Так, для тех, кого я тут забавляю байками, пока избирается потомская публика, скажу, что у нас зал заполняется. Вы мне крыце махните, коли треба уже починать официальную презентацию. Ну да, потому что сдымаем, чтобы люди не отваливались на стриме, кто придет. Да. Можно? Ну, я тут за кадром додам так само пару слов, что ось як Алена каже, для їх було дивно, що люди ходять і калядують. Так ось у нас офіційно якраз в моїм містечку ніхто ніколи не калядував, у Ганцевичах, але на моєму каналі є ролик, як звичайно у нас роблять. І там діти заходили, і дорослі заходили, самі різні компанії, і до 20-го года, наприклад, там, де я живу, не меньше 5 компаний приходило покалядовать. У нас лечилось, что когда ты не пустишь калядовников, то ты будешь шансовать целый год. Але при этом были люди, які вот просто соседи сверху, чуешь, ходят, что-то размовляют, так, пошли по подъезду ходить калядовники, и там мертвая тишина, як быццам бы все померли. И светло гасили. И светло гасили. Нет, так. Ага, між іншим, падчас моїх експедиційних виїздів були супрацьлеглі випадки. Коли господарам треба було кудись з'їхати, вони ведають, що от сьогодні, 15 студеня найчастей в православних вёсках ходять колядники, і вони покидають кошик на ганку. Как от коли прийшли, було що взяти. Бо господарів немає, ну от. Ну, я от не пам'ятаю, щиро кажучи, ці співали у таким випадку, коли господарів немає, є тільки почастунки. Ну, подозрюю, що ніяку одну пісню так, а как бы, ну, от слов'янство для этого дома. Ось. Я видно, що люди у нас, коли ходили, вони грукали у плот і такі, чи співати. Ну, то, що некоторі, може, це не треба. І коли вже кажуть, ну, там, співайте, то вони вже заходять і вже співають, і вже всі строкають. Ну, вот это вот, и колбасой частуют, и так далее. Ну, это такой стандартный зворот. Ці співають так колядуть, а все. Ще так ніхто, по-моєму, не давав. Ну, так. Не, ну, може, некоторым было там, ну, кудись, може, люди там не было им калить, и что сами съезжали куда-нибудь. Ну что, починаем презентацию темы? Ну, давайте тогда починаем уже по теме. Байки скончим. Почнемо тоді нашу офіційну частку. Сьогодні я збиралася засеродитися на переоправлених персонажах калядування.
Ось, ви бачите фоточку з Давидгородка, з Толінського району. І, власне, зараз скажу пару слов, чому я вам это все рассказываю. Да, чому я это все рассказываю. Потому что вот есть у меня две такие книжечки. Первая книжечка про Масленицю серії «Білоруська народна творчість», про яку я казала на початку нашого стріму. Тобто це зборник архівних і польових матеріалів про Масленицю, менавіта про свято перед Великим постом. Ось, ми там укладальниці разом з музикологом Василіною Михайловною Прибуловою. Ось, і другая книжечка – это мои журналистские репортажи, эссе, традиционный календарь нарисы. Другая есть у сиротку в двух особниках, пиар. Першая есть в электронном выгляде, можно поглядеть у меня у Фейсбука на сторонце, у замацованных постик со посылочкой. В конце презентации будет посылка на мой Фейсбук. Додавайте еще щебри, задавайтесь питання, читайте книжки. Ось. Ну і я до 21-го года працювала у Національній академії наук Білорусі, у Центрі дослідження білоруської культури, мови і літератури, який, власне, випускає серію «Білоруська народна творчість». Ось. Ну і під погрозою звільнення з'їхала у Варшаву. Ну, так часом виступаю у Батумі. Ну, ось наша вже знайома батумська публіці коло года. Ви третій раз бачите. Зараз ми ось тут, Ви знаходитеся тут. Каля кропки зимового сонцестояння, коляди. Може, у нас тут на слайд. Ось. Ну і, власне, що таке коляди? Це період. Трошку менше може бути за 2 тижні, 12 днів, а може бути якби ровненько 2 тижні в некоторих місцевостях, де звичай тягнуть коляду на дуба. В православних місцевостях частіше за все це відбувається 21 студня, тобто коляди у нас стартують ввечері 6-го і закінчуються 21-го по обіді. Ось, ну, але стандартно з вечора 6-го до 19-го до водохреща у православних. Ну, а у католиків соотносно з 24 снежня і до 6 студня свято Трьох Корольов. Ось, наступний слайд. Ну і тут ви бачите великий академічний слайд, який, мабуть, я рихтувала в межах ще першого виступу про коляди Дня Академії наук. Ось, тобто, як зовуть людей, які виходять твори на коляду в різних місцевостях. Ось, ну і ви бачите, що різні форми, може бути, для нас сьогодні дивні. Трошечку колядовники, колядники, колядники, колядовщики. Ось, ну, тобто, вельми велика різноманітність і вельми часто, власне, гурт звався від персонажів, які там удільничали. Ось, бачите, ну, в Героді, наприклад, так, ну, от спектакль «Цар Ірод». Ось, часами, якби, ну, да, не було такого огульного наімення, просто називалися тільки персонажі. Ходіть у цигани, наприклад, ці по циганах, ці у циганки, ці з козою, ці з зоркою. Ну, велика мовна різноманітність, яка свідчить про різноманітність, власне, самої з'яви. Можна далі. Ось, і коли ми кажемо про наш такий класичний, найбільш відомий обиход з козою, ось, ну, там, де у нас коза падає, і одорвується, вона піднімається, то це переважно усходнє Полісся. Ось гэта часточка Білорусі, ну, принаймні, типові напіви ось гэтага коза, Зінаїда Яковлевна Можейко, етномузиколог, вона локалізувала менавіта ось у гэтай зоні, правда, трошечку не залазить на Могилівщину. Ну, ось у нас, наприклад, на Клічущині якби є ще гэтай напіви. Ось, але по всій Білорусі є такі ці інші колядні обиходи, тобто з різними персонажами, не обов'язково гэта коза. Ось, у нас буде ще наступний слайдик з великою кількістю персонажів, але ще трошечку назад можна відмотати. Ось, але окремя, власне, вот переапранутых персонажей, могли ходить люди с потлейкой, ось, могли ходить люди просто, ну, в святочном оденні з зоркой, тобто це вже більш християнізовані обиходи, вони частіше за все будуть тут ось на Заходнім Поліссі, трошечку, може бути, на Городенщині. Ось, тобто, ну, як така сама форма, ось, колядний обиход, тобто, коли ось нейка група збирається, каб обвести свою вёску частіше за все, доволі рідко чужие, повіншувати, ну, своїх же однов'язковців, со святами, пожадать им чогось доброго. Это, ну, такая, ну, архетипичная форма справления коляду в Беларуси. И вовле я б сказала, что архетипичная доволі форма для індоєвропейців відзначення яких-либо календарних свят. Тобто, ось обиходи дворов, вони вельми часто зустрічаються, ну, і не тільки на коляду. Ну, коли ми кажемо про Білорусь, то саме от розповсюджений час для обиходу вёски, обиходу дворов з пожаданнями, ну, навіть коляди.
специально сустракались и на Масленку ту же самую, и на Великдень ходили у нас волочебники, и на купальне могли купалку водить, и пусто на Троицу, ну и так далее. Ну вот у нас сегодня коляды. Ось, ну, як ви бачите, на більшості території Білорусі зафіксовані хоч які-небудь, хоч з якими-небудь атрибутами, персонажами колядні обиходи. Ну, я думаю, що у тих, скільки там, 118 мінус 96, 24, ні, 22. У тих 22 районах я не знайшла звісток про які-кольві колядні обиходи, це не просто, може бути, недодослідувані. Ну, тому що нельзя сказать, что вот на Витебщине, значит, было меньше колядных обиходов, чем там десь у іншій часті Білорусі. Ось, можна наступний слайд. Ну и, власне, один з головних слайдов нашей презентации, потому что мне хотелось, как бы, эта презентация натхнила людей поколядовать, тих, хто вже колядував, хто ще не колядував, хто планував, хто не планував. Ну і для того, як ну, створити свій колядний гурт, істотно зрозуміти логіку, якби, навіщо це робилося, чому і яким чином. Власне, персонажі колядного обиходу вони висобляли для своїх одновійськовців гостей з іншого світу. Тобто це інший світ, який приходить до тебе у гості, як пожадати добробыту, урожаю на наступний год, пожадати усього, ну, якби, это приходит с пожаданиями, и вот про этот контакт с этими многосветными персонажами отбывается такие дарообмен з іншим світом, тобто господари дають почастунки, ну це такий, якби, веду, банк, тобто ти даєш туди, а воно тобі оттуль вертається урожаєм і добробитом. І ось всі персонажі, які якби зустрічаються у колядних гуртах, це, ну, так, можна сказати, у тим чи іншим вигляді, це ось навіть представники цього іншого світу. Але той самий інший світ мог, ну, по-разному уявлятися, на різних етапах, може бути, у різних місцевостях. Ось. І, ну, звісно, в першу чергу, самі розповсюджені персонажі – це живоли. Тобто, ну, і частіше за все, це живоли дикі, хоча могли бути, якби, і свойські, але коли свойські, значить, ну, живоли яким чином зв'язані з тим же самим іншим світом, тому що от Казан у нас, значить, там танчить, і де Казановою там жито копою, тобто, ну, от, ну, живола, яка може впливати на урожай, да, символічно. Ось, ну, те ж саме з коровою, яка от, вона дає молоко, вона дає, ну, добробит так символічно. Ось, ну, але ви бачите, що у списі все ж таки більшість живел диких. Ось, ну, і ось це, якби, чужий світ, світ поза дикої селянської. Ось, він таким чином, цими дикими звірами, якби, приходив у гості. Ну, птушки, в принципе, то же самое, дикая природа. Ось, і шматлікі антропоморфні персонажі, тобто які люди, так, але переапрануті. Ну, і в першу чергу, ось персонажі Дід і Баба, ну, лічиться, що вони висобляють продків не тільки у колядному обиході, а у інших часами календарних обрядах вони зустрічаються. Ось, і, якби, ну, це, якби, не обов'язково старі люди, але переапрануті у некое там такое старое одіння, подране, брудне. Ось, ну і лічиться, що да, вот, ну, то свет далеко, поки дойдеш. Да, часами приговоры есть у колядников, что, ну, там тягнулись, и шли, побрудились, помочились, ну, волочебники так кажут. Это далекая дорога, такого персонажа, так символично, повинны были переодолеть, как трапить до господаров. Ось. Ну і наступна категорія – це категорія чужих для селянина етнічна, ці соціальна персонажів. Ось, тобто це цигани, це всякі там лікарі, венгерські аптекарі, представники вищих сословий, цар, король, бариня, всілякі військовці різного кшталту, жиди, жидовки і так далі. Ну, ви бачите на екрані. Ось, тобто, ну, це хтось, кого селянин кожен день у себе, якби, у вёсці не зустрічає, ну, і, соотносно, це так само отримується гості з того світу, таким чином переапранути. Ось. Різні персонажі, які тим чи іншим чином не жили, ну, серед селян, а судоклиналися з простору чужого, тобто, ну, пастух, який пасе у полі, и, значит, вот он такой не зовсім нормальный человек, он там имеет сейчас нечто со своим статком, вот не з людьми, ну, відмарка зрозуміла. Ось, і різні персонажі, які символізують переход у інший статус, тобто молоді, ну, або тим іншим чином персонажі зв'язані з весіллям, або зі смертю, ну, тобто зміни статусу чоловіка на протягу його життя.
Вось. Таксама сустракаюцца персанажы біблійнага паходжання, то бок 3 каралі, цар Ірад. Ну і гэта, канешне, ўжо пазнейшая з'ява, то бок на гэты архетыпічны такі старажытны абыход накладаецца хрысціянскі сэнс, калі прыходзіць нейкі персанаж павіншаваць вернікаў. Ну гэта часцей за ўсё ў заходняй Беларусі. Вось, у калядных гуртах, акрамя пераапранутых, сустракаюцца шматлікія памагатыя, механошы, зорканошы, звонканошы, званалі там, ну, дзеткі звычайна звіняць у званочак, каб гаспадары выйшлі да каляднікаў на двор. Ну і розныя міфічныя персанажы, таксама і дахрысціянскага паходжання, включае за ўсё чорта хрысціянскага паходжання анёл. Ну і, уласна, увасабленне самога гэтага святочнага часу, то бок каляда, шчодра. Вось. Ну і, уласна, калі мы думаем пра свой калядны гурт, я пра гэта раскажу трошку пазней, не абавязкова, мне здаецца, шукаць нейкае апісанне, дакладна нейкага калядавання з пэўнай вёскі, яго ўзнаўляць. Можна ўзяць агульную схему, калі вы хочаце нейкае класічнае калядаванне, то з казой, з медзведзем, як звычайна так. Можна придумаць нешта сваё. І вот я так за ўсё ж такі вось такі калядны крэатыў, покажу вам пазней трошачку пару прыкладаў. Ну, істотна зразумець самую логіку, што гэта павінна быць нехта, каго гаспадары кожны дзень не бачаць, не чакаюць, можа быць, ім не вельмі тое прыемна, што такі персанаж да іх прыходзіць. Вось, і у каго-то такога пераапрануцца. Ну і пакуль што я пакажу свае экспедыцыйныя здымкі. Вось, як гэта выглядае ўсё ж такі у вёсцы традыцыйна. Ну, вось абыход, напрыклад, зоркай на Раство 7 студзеня. Ну, можна далей. Вось, у той же самой вёсцы Пагоз Жытковіцкага району ўжо абыход з пераапранутымі персанажамі. Ну, тут у нас уже каза, вот такая не вельмі класічнага выгляду, тому што драўляная ў яе галава. Вось, ну і поўны набор медведь, бусел, ну то бок вось такія класічныя палескія каляды. Ну, яшчэ маюць сароку. Можна далей. Вось, абыход з зоркай, это ўжо заходняе Палессе, Ламінецкі раён. Вось, зоркай з тэатрам ценяў. Вось, зоркі, чым далей на захад, тым разнастайнейшыя, больш упрыгожаныя. На Падляшшы цэлыя конкурсы зорак робяць, там яны і ў выцінанках, і ў нейкай бахраме, у махрах і так далей. А што забыла сказаць, што пытанні і каментары папрошу па ходзе справы. Вось, дарэчы, у нас дзяўчына адна расказвала пра такую зорку, што яна бачыла ў сваім дзяцінстве, што там была яна не проста вось з адным сюжэтам, а там калі яны паварочвалі, яна расказала, ці то на кожнай этой страле з зоркі быў свой сюжэт. І вось яна паварочвалася, і там ужо ўключаўся свой сюжэт. Ну, і яна кажа, вось зараз ты, конечно, думаеш, як гэта рабілі. Ну, ось моя мама казала, што тут 5 канцоў, што не было 5 канцовых, больш было, звычайна, канцоў. Што іх там 8, ну так шмат рабілі. Ну да, вось ваша мясцовасці, там такія зоркі самыя. Баклеі маглі зваць іх, то бок это перагукаюцца з батлейка, з назвай батлейка, баклей. Вось, наступны слайд. Аліна, а яшчэ пытанне. А ці бывалі вы вось у Мсціслаўскім раёне? Не, не была. Не была, на жаль. А дзе бліжэйшы, там, можа, Крычаў, дзесьці, вось там на ўсходзе. На ўсходзе, я ў Чавускім раёне была ў экспедыцыі, але я не памятаю, што там пра каляды, нічога не раскажу пра такі крайні ўсход Беларусі. Я просто так успамінаю, што я вось не памятаю такой традыцыі ні з дзяцінства, ні з падлеткавага ўзросту. У самім Мсціславе? Так. Ну, у мястэчках маглі ўжо проста не хадзіць, то бок калі гэта палескае мястэчка, то там, хутчэй за ўсё, і ў вёсцы, і ў мястэчку, і ў горадзе нават у Пінску будзе хто-небудзь хадзіць 13 студзеня. А калі гэта на ўсходняй Беларусі, то у нас, напрыклад, у Клічве таксама нікога не памятаю, ніякіх каляднікаў. А як увогуле ў гарадскіх умовах рэалізаваць такой вось калядны такі абыход? Па пад'ездам. Не, ну чаму так? Чаму не? Ну, ці па прыватным сектары, ці па сваіх жа суседзях, проста па кватэрах. У нас хадзілі дзеці, як я ў школе вучылася, хто жылі ў шматпавярховіках, то
Просто дети з пад'езда ладзяць абыход гэтага пад'езда і ўсё. Мне Дорога- казалось, просто дорога так не просто не ходить. погруппаешь. Не, ну яны Не, просто умовно... Загодя Ну, домовляємося. я б сказала, Да, Ні, вот да. это Ходили, батумское меня калядование ходили, человек традиционно, 10. это по диаспоре, по созвоне, Я бы по сказала, что заявкам. да, что вот это вот две модели. Альбо вот люди выбирают некое место, например, тут они сейчас из одного микрорайона, они собрались, и такие фронтальный обиход квартир. Вот у меня, например, по Боровлянах, под Минском, там дети ходили, что вот, и ось они уже ведали, ну, с минулого года, мабуть, записали, хто відчиняє, і от вже так от по своїх адресах. Але спочатку таке фронтальне дослідження, хто відчинить, хто не відчинить. Альбо вот, ну, домовляються по певних адресах по всім городі, ну, тоді просто їздять машинами туди-сюди. Ну, я б навіть не сказала б, що з гэтага лепш, що з гэтага горш, ну, так, на любителя. Ну, мені здається, що коли у Грузії, то, ну, грузини, може бути, не вельми зрозуміють білоруське калядування, що тут це почує все ж таки по адресах діаспори. А дома, якби, ну, я пам'ятаю так само, що ми калядували у різні дні, не тільки 13 студеня, наприклад, 7-го, і нас от підходили і питали, чого це ви сьогодні ходите, а не там от 13-го. А ось ці можна питання, а за совєтським часом, як це все, воно відбувалося, не відбувалося, підпольно, не підпольно, що, як це було? У совєтської влади було таке амбівалентне ставлення до традиційних свят, якби вони спробували виперти от релігійний складник, але покинути ось це такий народний, веселий, пестрий. Типа под самодеятельность Ну, первопоповая. під самодіяльність фактично, так, Хотіла. так, організувати. Тому мой зорка п'ятиконцова. Да, і зорка стала п'ятиконцова. Може бути. Ось, ну, от це діти, про яких я казала, які обернулися як на Хеллоуін. Вольний час. Ось, реалізуючи ну, якби, своє уявлення про те, як повинен виглядати обиход двору на свято. Ось, можна далі. Ось Гатебовська Роздяловича, Нінецький район, і там мене Роздялович это Ганцевский район, пробачьте. Все. Пробачте. Это мой район. Бачите, все, неправильно написала, не сообразила по ходу. Вот, дякую за поправку. Да, все правда, пробачте. Да, з гарбузом. Ну, от гарбуз вельми нагадує гарбуз, який на Хеллоуін робиться. Ну, і ось він там виконує таку функцію колядної зорки, фактично. Ось, і, ну, у лепшому випадку, якби там свічка повинна горіти, ну, але так у реальності, коли поміж хатами йдуть, вона затухає, але от перед тим, як у хату зайти, все запалюють, і от з гарбузом, да, віншують, ну, і звичайними колядними співами. Я ще бачила таке, що вони з гэтага гарбуза вирізають вот эту якби маску тільки, і чоловік до твару підносить, і він якби в масці, вот цей гарбуз. Це конкретно у Роздяловича? Ні, не у Роздяловичах, а я десь бачила на фотоздимках у Білорусі, вот это А, колядування. маску з гарбуза. Ну, я Що ось яны не просто слухала. ось як та жінчина тримає, да, Мгм. што яны адразалі заднюю частку, толькі вот эту переднюю. Выпуклую, вырезали там этот тварик, Мгм. і прыходзіў чалавек, і ён трымаў каля свайго твара, ну і нешта там казаў, і гэта было як бы замест маски, вот этой Мгм. гарбуз. Ну, може бути, це такий просто легчайший матеріал, тому що ну, Ну, так. традиційні маски їх роблять з дерева, з футра, ну, може бути, пізніше вже з пап'є-маше, гарбуз якби його ну, доволі легко вирізати. Ну так. Ось, вуглеві, це світильні, згородні, вони є шмат у яких індоєвропейських народів, і хоча завжди до відкриття Америки це була інша городнина, то були які бураки, турнеп, бруква, щось таке. Але сам вот это вот світильні згороднини на некое календарне свято зустрічається доволі часто, причому от у наших широтах десь вот, ну, такий колядний зимовий час, якби не осінь, так у кельтських народів на Хеллоуін. Можна наступний слайд. Ось. Ну і, власне, про ход колядування трошки хотіла розповісти, от такого класичного полеського, ну, на прикладі Василігорського району. То бок спочатку, да, треба ніяким чином викликати господару, то бок це роблять або діти, які звінять у дзвоночок, або от як тут у Вослі діти, які стукаються в окно. Ось, ну, або люди попросту починають співати на подворку, першу пісню чекають, коли господар вийде. Ось, потім відбувається, ну, власне, сама основна частка, одорвання. Ну, тут можна на наступний слайд. Власне, колядування складається з шерогу пісень. Ну, те колядування, яке я потім покажу сьогоднішнє городське, я не так сказала по таким скороченим сценаріям. А все ж таки, ну, повний варіант колядування – це пісня господару, або одночасово господару і господині, або, може бути, господару особно, господині особно. Причому, можна наступний слайд.
Могуць быць розныя песні ў адной і той жа вёсцы розным гаспадарам у залежнасці ад таго, ці ён пчаляр, ці ён проста гаспадар. Вось, можна наступны слайд. Не заўсёды звычайна каза падала ўжо пасля гаспадарскіх песень, але магло быць і так, то бок песня нападзення казы, потым адорвання і просьба, каб каза ўстала. Вось, і наступна, калі ласка, слайд. І звычайна яшчэ песні для нежанатых дзяцей, ну альбо ўжо апошнія часы я чула пра внукаў гаспадароў, но в прынцыпе, напэўна, проста раней, можа быць, людзі столькі не жылі, каб гаспадар дзейсны, так бы мовіць, пры ўладзе, і ў яго ўжо дарослы нежанаты ўнук, напрыклад. Не чула такую традыцыйным калядаванне, але вось цяпер, калі у нас людзі пры сілах, пры здароўі, то чаму не? Вось, і дачцэ гаспадара, ці цяпер часамі спяваюць унучцы, прычым сучасная такая тэндэнцыя, што этой песні маладзеюць, то бок калі традыцыйна песні нежанатай моладзі спявалі, калі яны ўжо сапраўды шлюбнага ўзросту, то цяпер там дзяўчынцы 10 гадоў могуць праспяваць ужо асобную песню. А традыцыйна дзеці яны не былі такім спецыяльнымі адресатамі калядавання. Вось, то бок это лічылася ўсё ж такі больш для дарослых. Вось. І ў канцы просьба аб адорванні, альбо праклёны, калі кепска ці мала падарылі. Вось, альбо калі стараліся гаспадары нешта ўсё ніяк не выходзіць ці не нясуць. І, напэўна, ведаеце, што ў беларускай мове ўвогуле няма такіх мацюгоў, а ёсць праклёны, то бок каб табе. Вось, і суадносна ў калядках тое ж самае, не дасі, Боже, это великодное хочет пожидание, не доси яичко, сдохни овечка, в таким же стиле колядное. У нас, могу сказать, у нас примовка «думав, зараз згадав». Дай тетка ковбасы, а то хату разнесу. Да. Дай ковбасу, до Бога понесу, альбо дай ковбасу, а то хату разнесу. Да, ось колядування зоркою, як казала при заходній Полесі. І, власне кажучи, по сучасних сродках сувязі можна не обов'язково йти ногами, можна поколядувати по телефоні. Особливо, коли ви приходите до господарів, а у них там ще ніякі родні дійства, які ще не з ними, коли ласка. І не ведаю, я не зустрікала поки що таких там колядувань про інтернет, але подозрюю, що вже цілком, особливо під час ковіду, чому ні. Вось гурт «Царю» Семежава-Копыцкага района, про які я казала, што традыцыйна гэта былі нежанатыя хлопцы, а цяпер ужо якія заўгодна, таму што хлопцаў малавата. Да, вось дзеці, якія ў той жа вёсцы спантанна робяць калядныя гурты, не арыентуючыся на гэтых цароў клубных. Можна далей. То, власне, наш Клічаўскі раён. У парах у нас пан з паненкай, малады з маладой, цыган з цыганкай. Вось, і тут мы бачым таку поўную ілюстрацыю чужых для селяніна персонажу, то бок прадстаўнікі вышэйшага сасловia, чужыя сацыяльна, малады з маладой, якія знаходзяцца ў пераходным стане, суадносна сваім пераходным станам паказваюць, што каляды гэта таксама пераход да Новага году, паварот сонца на лета, калі дні становяцца большымі, так. І цыган з цыганкай чужыя этнічна. Наступный слайд. Еще у нас там был такий персонаж, якого звали Придурок. Ось, його була функція усіх веселіть, тому що, наприклад, Тетяна Івановна Пухаронок у своїй книжці «Маски у традиційної культури Білорусі» вона пише про те, що переобрануті увогуле ділилися на чистые і нечистые маски, красивые і некрасивые. Тобто в этом випадку усе там молодые, вони паненки, пани, вони красивые, чистые, это Придурок надає такого брудного елементу. І коли ми про царів, наприклад, кажемо, то там так само царі, вони такі все пригожі, чистенькі, і там же при їх там десь баба мете, замітає сліди, і перед ними мете часами, вона вже такий нечистий персонаж. Можна далі. У той же самій вёсцы у Віркові так само є дитячий гурт, Куров, то бок вельми часто кожны, як би тепер сказали,
Хадзіў, калядаваў з тым, з кім ён і тусіць. Як я казала на пачатку стріму, што трэба знайсці, мабыць, сваю кампанію сяброўскую. Ну, а ў традыцыйным грамадстве ўсё ж такі роля чалавека задаваліся яго полам і ўзростам. То бок, атрымліваецца, калі гэта дзеці, то яны ходзяць у дзіцячых гуртах, хлопцы ходзяць сваімі хлапечымі гуртамі. Пра асобнае дзявочае калядаванне вядома вельмі мала, і хутчэй, калі так, вельмі абагульняць на ўсю Беларусь, можна было б хутчэй сказаць, што дзяўчаты ўсё ж такі такія ў перадшлюбным веку ўжо сидзелі, прымалі каляднікаў хутчэй, чым хадзілі. Хаця у нас так больш такія, як бы сказала, гендерна-нейтральныя калядныя гурты, асабліва ўжо пасля вайны, але традыцыйна я б сказала, што это такая больш хлапечая практыка і такіх хлапцоў, маладых, гарячых, перадшлюбнага ўзросту. Но старыя людзі, суадносна, таксама ўжо сидзелі дома і чакалі калядніку, які ім нешта пажадаюць. І Давыд Гарадок, Столінскі раён, калядаванне конікі, то бок галоўны персанаж белы конь, і вельмі вялікая разнастайнасць усялякіх персанажаў, пачынаючы ад дыснеевскіх мульцікаў, нейкіх фільмаў папулярных, у каго там толькі не пераапранаюцца. Можна наступны слайд. Вось вы бачыце, Джека Вераб'я, Смерць з касой, Мікі Маусу, каго заўгодна. І, уласна, з гэтым была праблема, калі гэтае калядаванне хацелі ўзяць пад ахову як элемент нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Вось былі доўгія дыскусіі, казалі, ўсё, калядаванне змянілася, яно ўжо не традыцыйнае, мы такое пад ахову не возьмем, што гэта ўвогуле за маскі з пап'е-маше, і не ўзялі. Але потым ўзялі, ўсё ж такі год праз 5, і прызналі, што да, ўсё ж такі традыцыя, яна развіваецца, яна змяняецца, і каб людзі хацелі удзельнічаць, яны робяць для сябе нешта цікавае. У мяне ёсць там пару артыкулаў пра аналіз прэсы, пра конікаў. Калі журналісты ў людзей пытаюць, прычым там людзі ходзяць ужо дарослых, то бок традыцыйна гэта таксама калядаванне нежанатых хлапцоў, але цяпер это ўжо абсалютна сяброўскія гурты рознага ўзросту. Падавалася, навошта даросламу чалавеку, не ведаю, некалькі тыдняў рабіць сабе касцюм, ці там траціць грошы, пазычаць нейкую там раставую ляльку, напрыклад, і хадзіць 13 студзеня ў мароз, і каб суседзі там пальцам тыкалі. Але у інтэрв'ю ўсе кажуць, што вельмі цікава, вельмі падабаецца, то наша традыцыя нашага 13 студзеня лепшая за Новы год. На мой погляд, менавіта тое, што там грамадска дазволенае, гэта новыя персанажы, новыя маскі, гэта традыцыя, яна сапраўды жыве, людзі там сапраўды удзельнічаюць. Інстаграмы мясцовыя ёсць у людзей, таксама аналізавала сацыяльныя медыа. І чалавеку год не ведзе абсалютна гэтага інстаграма, але конікі, у яго там касцюмы яго мужа, суседзяў, яе, карацей, такое адчуванне, што некаторыя аккаунты заведзеныя спецыяльна для таго, каб пахваліць менавіта гэтымі каляднымі касцюмамі. Можна далей. Зноў у нас Давыд Гарадок. Вы бачыце, зялёны персанаж, гэта вясна. Давыд Гарадок, там жылі татары традыцыйна, акрамя беларусаў. І там вельмі развіты быў у савецкі час гандаль насеннем. Яны ездзілі па ўсім Савецкім Саюзе, і для гэтага нават быў спецыяльны дзеяслоў веснуваты, то бок прадаваць насенне ў весну. І потым з гэтага нагандляванага яны жылі, Давыд Гарадчукі, часам нават цэлы год. І таму гэты сезон, які ім прыносіў найбольшы прыбытак, асобіўся у калядным персанажы вясна. Можна наступны слайд. І, уласна, падбіраючыся бліжэй да канца калядаў, як я казала пра тое, што каляды сканчваюцца ў католіку святам трох каралёў 6 студзеня, у праваслаўных вадохрышчам 19 студзеня, і ў католіку менавіта на гэта 6 студзеня прыпадаюць абыходы менавіта з пераапранутымі персанажамі, то бок 3 каралі, усялякія шматлікія чорты, анёлы з вельмі вялікай верагоднасцю будуць менавіта на 6 студзеня хадзіць у каталіцкіх рэгіёнах. Не заўсёды, але вельмі вялікая частка. То бок у праваслаўных найбольшае калядаванне 13 студзеня напярэдадні старога Новага году, а ў католікаў менавіта на 3 каралі 6 студзеня. Можна наступны слайд. Уласна, гэта самыя 3 каралі з Лідскага раёна. Біблейскія персанажы, 3 валхвы, якія так памяншавалі з нараджэннем. 3 каралі таксама ў Вільні. Можна наступны слайд.
Ну і, власне, хотіла трошечку засяродзіцца ось на гэтых сучасных так званых персонажах у калядных гуртах. Гэты працэс не новы, не з Мікі Мауса пачаўся. Вось, калі мы пачытаем крыніцу ўжо з другой паловы 19 стагоддзя, то там ужо адлюстраваны гэты працэс. Я вот пацытую, што маладыя хлопцы, асабліва пабываўшы ў Петербургу, прыбіраюцца купцамі і, з'явіўшыся ў хату з хусткамі, завушніцамі, маністамі, пераймаюць говоры прыёмы рускіх купцоў, расхвальваюць свой тавар самымі мудрагелістымі словамі і дадаюць да кожнага слова літару «С». Іншыя, засвоіўшы прыёмы каробачнікаў, навешваюць сабе каробкі, якія набіваюць рознымі анучамі і, прапаноўваючы свой тавар, расхвальваюць яго за адчайнай пажбой і за ўпэўніваннем, што тавар іх замежны, 100 разоў згортваюць і разгортваюць якую-небудзь 3-капеечную хустку і ў заключэнне аддаюць за пучок шчаціння са словамі «Толькі для вас». Некаторыя прадстаўляюць цыганоў, пераймаючы іх манеры пры абмене і куплі-коні. Ну, так мы бачым, што нейкая з'ява, якую людзі дзесьці назіраюць, вось яна ўвасабляецца і ў калядным гурце. Наступны слайд. Вось, ну і, власна, падбіраючыся да гарадскіх калядаванняў, вот у час перабудовы, у 80-х годах у Мінску, не толькі ў Мінску, у Гомлі таксама, наколькі мне вядома, з'яўляліся ўжо моладзевыя арганізацыі, дзе людзі цікавіліся фальклорам, цікавіліся спевамі, цікавіліся танцамі, ну і суадносна цікавіліся календарнымі святамі, ну і спрабавалі выходзіць у грамадскую прастору, каб пакалядаваць. Ну і вось з кніжкі майстроўні Сергея Дубаўца, цитата. «Я покликаю вас у холодную темную пустоту Венской центральной площади на каляды 1980 года, еще до перебудовы, где отбыўся цуд, выход беларускай ідэі з інтэлігенцкіх кабінетаў і майстэрняў на вуліцу, раптоўны натоўп калядоўнікаў, якія ўваліліся ў гэтую холодную цёмную пустоту, выглядаў ці то дурным жартам, бо тады не жартавалі, ці то збоем адзінства часу і месца. Ну, я бачила падобнае апісанне, як вот у Санкт-Петербургу першыя фальклорныя гурты пачыналі, ну, это так вот выходзіць у людзі са сваёй рэпетыцыйнай прасторы, іх там шествовал по Санкт-Петербургу белый офицер у форме. Ось, ну і, может, это такі агульна... По Ленинграду. Ну да, тогда по Ленинграду. Ось, ну, то бок ён шествовал, и все думают, что на Санкт-Петербургу, да, хотя это был еще советский Ленинград. Ну, то бок гэтыя працэсы цікаўнасці да фальклору, абуджэння цікаўнасці да традыцыі, яны па ўсім Савецкім Саюзе адбываліся, ў прынцыпе, ў краінах сацыялістычнага блоку, у Грузіі ўжо з'яўляліся гурты, я тоже так без сувязі з каляднымі кажу, што ну, з'яўляліся гурты, якія спрабавалі аднаўляць вот, спевы, танцы, так як яны ў побыце гучалі, а не на сцэне. То бок это такі працэс вот, агульна для ўсіх нашых тэрыторый. Можна наступны слайд. Ну, вот, власне, мой медведь, не показывая карту порядка. Его и раскусили. Остальные персонажи так само знайомые. Ну, да. Вот. Ну, и Полковольный архив, яка ў 16-м годзе зрабіла такую цэлую калядную камісію з традыцыйных персонажаў, там засталася одна коза. Мы зараз паглядзім пра яе відэа. Ну, власне, пасля, мабыць, гэтага калядавання, можна наступны слайд, пачалі з'яўляцца усялякія міліцыянты не толькі ў Мінску, вось, ну і ўвогуле, ну не ведаю, ці гэта ўсім у галаву просто пачалі прыходзіць такія ідэі, што людзі ну знудзіліся вот традыцыйным калядным сцэнаром, там коза, медведь, песні, як бы ну хацелася чагосьці новага, вось, і ну вот людзі пачалі крэатывіць і абыгрываць падзеі апошняга, напрыклад, году падчас калядаванняў. Ну, можна наступны слайд. Власна, конец 20-го года. Чула, што хтосьці збіраўся зрабіць касцюм коронавіруса. Тады, як бы, не ведаю, ці здзействілася. Ну і хвілінка рекламы. Со мной записали подкаст «История белорусского секса». Он выйдет 20 снежня. Можно погуглить на разных платформах. Ну, власне, вот это из этого подкаста про слайд. Вот. Ну и тут, мабуть, пройдем, поглядим еще ж таки відео. Перше. Поглядим відео з 2016 года з калядної комісії. Ну і зверніть увагу, якби, колькі там чужих персонажів, які приходять до бідних господарів, що ось ад них хочуть. Тут, може бути, можна, в принципі, там
И участковый инспектор отдела безопасности и профилактики общественной милиции УВД. Лейтенант Подозрительный. Подозрительно тихо в вашей квартире. Державные склады означаем? Нет. Очень плохо. Пишите. Он промилил. Трезвая, як сёкну. Як это можно? Пишите. Так. Пишите. Группы Б. Не хватает витамина у группы Б. Занадто чисто, занадто тихо. Не говоришь уже про создание. Вода на образец. Зира, подбирай. Подбирайте воду. Зира. Так, какие там показчики у нас? Зинаида! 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 Все будет нормально. У меня сертифицированные товары, если что. Сами, пожалуйста. Тихо, все, никого не пускай, никого не пускай. Кто может констатовать смерть? Кто? Уже 8 отказал за вечер. Вот что такое. Человека любящее, упокой себе, Господи, упокой душу робить твоей. А если побачишь, как делаем мастер. Делаем мастер. Все, кончилось? Я что? Нет, что-то просто зависло. И участковый. И участковый инспектор Ладно, может, засидеть вас отдела безопасности и профилактики общественной безопасности милиции РУВД. Лейтенант Подозрительный. Подозрительно тихо в вашей квартире. Вы бы не ставите, вы так заехали. Ладно, ну, коротше, ви зрозуміли огульний сенс, що у нас там технічні проблеми з відео. Це відео Олексія Шестунат. Ось, і, ну, власне, там частка репетиції була знята, частка з господаряння. Ось, ну, мені здається, що ваш креатив не стоїть фіксувати. Повірте мені, що потім будете кожного року переглядатися ось таким великим, ну, з великою теплиною. Ось, а ще я хотіла б показати відео з Могильова. Гэта будзе, чекай, я расскажу трошечку. Гэта будзе пачатак 20-го года. Ну і каб зразумець там все, што там робіцца, трэба згадаць, што ў 19-м годзе ў Беларусі праходзіў перапіс насельніцтва з такімі шырокімі дурнымі пытаннямі. І вось тут перапісчык будзе дзе-то пытаць, або колькі у вас там плодоносящих кустов і пчолосемейств. Вось, ну і ў канцы назычаць гаспадарам, каб не знала ваша хата, не знала ваша хата ні доктора, ні адвоката. Ну ось, і ну просто пам'ятайте, да, що гэта вось пачаток 20-го года, толькі наступае коронавірус, толькі прайшоў гэты перапіс. Вось, ну і давайте паглядзім. Гэта, да, я ще скажу, гэта відео гаспадара Соболевского, які зараз Літвежин. На конт плодоносящих кустов, да, это такие смешечки, але там у 60-70-х годы реально высякали древы, тому что нельга было там, ну, як сказать, ну, податок был, да, то с того, что у там сям'ї, у вёсцы там не 10-12, умовно кажучи, плодоносящих древ, да. То есть, ну, это была да, подготовка. Да. Давайте поглядим это видео.
Я дід показав, циганка молодая, кому хочеш погадає. Йой не треба думки пішли, треба церкві. Ну, казали, поскачи, козёленько, полетай казать, вот да. И она у меня учена, тем учена. Так. А теперь описана у вас тут коза. Мы ж тут не вугры проводим, а перепис насельництва. Переписали еще вы? Нет, бачу, что не переписали. Я написал, приходит участвовать. Так, дед, як зовут? Место рождения. Место рождения? Вот, знаешь что, родился я, коли бульбу копали. Это коли? А вот у войну при немцах, а то какую войну тоже не помню крепко. Ладно, запишем, что мужчина будет, пол ваш. А я себе операцию своей козе не родил. Зробим. Ладно, а яке у вас имущество? Подробязно, прошу вас, подробязно. С кустами, с чулочами, все, что есть. Сейчас пропишем. Какое там имущество? Хата с мышами, ты коза с рогами. Так, а у вас какое имущество, кроме рог? Катух при порозе и куст при порозе. Так, а сколько конкретно пустого плодоносящего возрасту? Как бы сказать, 2 приречься старые порежься и 1 огрез в морозе на свет. Ну, теперь научилась и хата, и коза рогата. А мой коля, а мой куза, а мой. А мой даже козе сало, я куза пускаю, чтобы не ваши хати упрятаться. Да что, цукерок будет полный зеленых папиров, да что полядыцы будет больше полно политься. Дай-ка вас на дому принесу. Сказать. О, бодейничего, против слова. Ладно, что все есть, но шиянка, шиянка, сейчас запишем. Вот его цукерок перепишем, дай сюда, есть? А, вот это надо. Удобнее. Раз у нас такие гостиные господари, мы вам еще песенку споем. А наша блузочка поскачет. Может, Была богата хата, и не знала хата ни врача, ни адвоката, і не депутата. и не таких уповноважених. А ще майте торгу грошей і живіть у розкоші. І Як так. не заїлася, я ще хотілося. Тут дякую господарям. Забыла еще что-то сказать про депутата, потому что это был аккурат год, коли Марзалюк от Могилева готовал все в парламент. Ось девчата казали, что хотели нам заробить персонажа депутата, но нет, не дошел до такой ступені. Ось, ну, такі речі просто треба пам'ятати, потім проглядаючи, що ж ви там колядували. Ось, тому мені здається, що коли тут у Батумі, тут якби без теми, без зарану, просто не обвестися. Кшталту, коли комусь щось ожидать. Ну и за это видео я хотела показать цалком, потому что ну, там девчата, вы бачите, что они вот взяли колядку такую больше церковного походження, потім ось пісню «Козе» такую традиційну, потім вот уставили этого переписчика. Якби, ну і
Может быть, конечно, не, ну, калі хтосьці памятае цалкам калядны абрад сваёй вёскі, сваёй мясцовасці і ў стане як бы цалкам ўсё аднавіць, то як бы ну класна. Вось, але калі ну мэта як бы ну пакантактаваць, павіншаваць, як бы пабыць разам, то ну мне здаецца, што нічога страшнага, калі там будуць як бы ну розныя спевы, розныя як бы ну рэчы, якія вы любіце, і розныя персанажы, і карацей, ну что закликаю не бояться своей фантазии. Вот. Ну, тут у нас пару слайдов засталось, власне, як кандидат філологічних таки наук. Хотела нагадати, що слово «коляда» у нас має шматлікі значення, про які, може бути, не все пам'ятають, не все ведають, що так могли звати і колядне застолье, і кутю обрядову кашу, і, власне, горшок з этой самой кутьою. І сена, якое пад абрусом, і, власне, калядны абыход, і сам гурт каляднікаў, і падарункі каляднікам ад гаспадароў, і розныя атрыбуты калядавання, напрыклад, зорку, і ахвяраванні, якія ў заходняй Беларусі даюць на касцёл, таксама маглі зваць калядой, ну, власне, міфічная істота, якая, ну, сімвал гэтага часу. Так, прийшла коляда увечері, принесли пироги у решеча. Ну і, власне, сноп, який стояв на покуті у святочний період. Ось це та сама коляда, про яку я казала в Кличівському районі на початку стріма. Ось, ну, можна наступний слайд. Ну і, власне, ось, наприклад, такий сноп, ось ту коляду, її могли затягувати на дуб у некоторих місцевостях. Це так само така з'ява найбільш характерна для моїх родних місцин. Кличівський, Березинський район, але так само Кропкова. В інших частках Білорусі я так само знаходила звістки. Це, власне, от завершення коляду 21 студеня, коли, ну, у більшості православних вёсок канонічно вони завершаються 19 студеня водохрещем, то от, по ідеї, ще гуляють до 21-го. І лічиться, що коляду тільки до обіду, а ось коли вже коляду на дуб затягнули, вот это снопок, ну, могут замест снопка ляльку затягивать, кола, горшок с кутей, то бок сама вот эта коляда, это могут быть вельми разностайные предметы. Ось, ну и лічиться, що как бы колядный час сканчивается. Наступний слайд. Ну, ось пісня, наприклад, на затягування коляди на дуба. Наступний слайд. І ще одна пісня на затягування коляди на дуба. Ну, моя місцевість собі дозволила. Ось. Ну і, власне кажучи, так коляди і проходять. Мой фейсбук з посилочка на першу книжку, коли комусь цікаво, пишіть. Дякую за вашу увагу. Ну і чекаю ваші коментарі і питання. Можно? Комментарии? Я очень хотел сказать, что тут недавно доведался, что в Грузии так само каландоба есть. Это я вот прочитал, что в Гурии лічиться головним святом, менавіта на 14 студії. Ну, это подобно, что вот латинский корень, календа, перший день месяца, это, напевно, в разных країнах прийняв які місцеві форми, тут у нас коляди, тут ось такую цікаву дякую видала. Можемо поїхати до їх по обміну опитом. Ну, тут есть описание, это можно потом особенно, як это вони святкують. Это в Гурії. Ну, у нас головних коментаторів, який священ каже, а в нашій вёсці? Ну, коли все зрозуміло, то стрім сканчуємо. Дякую за увагу тим, хто долучився онлайн, тим, хто дійшов ногами.